Пад гукі вальса «Кветак» Пятра Чайкоўскага ў вячэрняй сімфоніі закружыўся Брэст гэтым вечарам. Дэкарацыямі музычнага свята стала цэнтральная плошча горада. Класіка і сучаснасць, рок і лірыка. Сімфанічнае гучанне вядомых кампазіцый прыйшлі ацаніць шмат гасцей. Все жители города. Мы радуемся этому празднику. И какая бы усталость ни была, а хочется все-таки быть ближе с нашими людьми. Я бываю во многих городах, но Брест люблю больше всего. Я устаю от большого города, но я с удовольствием брожу по своим улицам, любуюсь. Такі музычны падарунак у дзень нараджэння Брэст атрымаў упершыню. Рэпертуарная афіша канцэрта складалася некалькі месяцаў. Мы должны искать новые форматы итогового городского концерта. И почему-то, наверное, мы сейчас близки к тому, к чему надо стремиться. Почему это важно? Потому что мы двигаем город вперед. І, спадзяюцца арганізатары, новы фармат прыжывецца. Это традиционно, в Европе очень много проводится. И совсем недавно у ратуши в Минске проводился именно с коллективом нашим, приглашенным нашими гостями, такой концерт. Поэтому Брест шагает в ногу со временем, Брест не в стороне. И я думаю, что сегодня положено начало вот такому проекту интересному, и он будет иметь право на жизнь. А музычнае падарожжа ў горад святла адбылося на вяслярным канале. Віншавалі са святам горада гасцей беларускія і замежныя артысты. «Smoke on the Water» і іншыя хіты прагучалі ад хэдлайнера праграмы, легенды рок-музыкі Джолін Тернера. Thank you for inviting me here. Спасибо большое, что вы пригласили меня сюда. It's my first time. Первый раз в Бресте. I hope to come back and see you again. Я надеюсь, что я вернусь и увижу вас опять. Наві-бэнд у Брэсце не ў першы і нават не ў другі раз. Арцём і Ксенія азначаюць, за час шматлікіх выступленняў у горадзе ўжо даўно набылі сваю аўдыторыю. Мы знаем, что у нас есть в Бресте публика, которая приходит на наши концерты сюда. Но сегодня было, правда, очень круто. Люди раскрепостились, пели вместе с нами. Нам очень понравилось. Спасибо большое. И сегодня сбылась немножечко моя мечта, потому что я всегда мечтала, чтобы, вот, знаешь, как на рок-сцене, да, выйти, и чтобы вся толпа с тобой вместе пела. Пажаданні слова удзячнасці роднаму гораду гучалі на працягу ўсяго вечара. Праграму Дня горада завяршыў святочны салют. Далучыліся да яго падчас тэлемаста і на плошчу Леніна. Такія разныя фарматы, такі розны горад і яго жыхары. Але адзінае свята, якое аб'яднала ўсіх. Евгения Мороз, Анастасия Кудзіш, Тыгран Акапян, Александр Воронин, тэлерадыёкампанія «Брэст».